Дмитрий, добрый день. Посмотрите, пожалуйста, направо. Теперь налево. Спасибо. Сделайте 2 шага вперед. Правее. Еще 5 шагов вперед. Стоп. Вы пришли на место назначения. Скажите, нужна ли вам моя помощь еще? Спасибо большое. Всего доброго. Спасибо и вам. На выставу «Імёны» у арт-цэнтр сучаснага мастацтва ў Віцебску Дмітрыю дапамог патрапіць новы тэлефонны дадатак «Штурман». Па дарозе з ім на сувязі быў валанцёр, які ў рэжыме онлайн бачыў, дзе зараз хлопец, накіроўваў яго і падказваў, што знаходзіцца навокал. Адсутнасць зроку не перашкодзіла Дмітрыю павандраваць амаль па ўсёй Беларусі і нават Еўропе. Са «Штурманам» гэта будзе яшчэ прасцей, а будзённае жыццё сляпога чалавека стане больш зручным і бяспечным. Благодаря тому, что трафик дается для этого приложения бесплатный, оно позволяет незрячим людям выполнять те задачи, которые были невозможны без зрительного контроля. То есть сориентироваться на улице, некую помощь попросить в магазине. Упершыню мабільны дадатак «Штурман» быў прэзентаваны вясной гэтага года. Распрацаваны ён, каб вырашыць важную праблему таких людзей, як Дмітрый – самастойнае перамяшчэнне ў прасторы. Приложение «Штурман» действительно очень актуальное приложение. Дело в том, что в последнее время у нас в республике активно внедряются и развиваются вот эти IT-технологии. И слава Богу, что они стали развиваться применительно проблемам людей с инвалидностью по зрению. Тебе могут прочитать рецепт волонтеры, могут сказать, какая рубашка, какой костюм, что тебе одеть. Валанцёрам проста трэба быць онлайн некаторы час, а людзям з парушэннямі зроку мець пры сабе смартфон з запампаваным дадаткам. Каб атрымаць дапамогу, трэба запусціць сервіс і націснуць кнопку выкліку. Дадатак самастойна падбярэ штурмана, які дапаможа на адлегласці ў рэжыме рэальнага часу. В крупных магазинах самообслуживания товары выложены, и человеку трудно сориентироваться. Я набираю приложение «Штурман», вызываю любого свободного волонтера, и он мне говорит: вы идете по такому-то проходу. А я говорю: мне нужно подвести меня к овощам. Хорошо, идемте. И мы пошли. Мы идем, и он говорит: так, пожалуйста, вот у вас овощи впереди. Вы должны пройти примерно там 15 метров, 10 метров. Зараз мабільны аператар шукае ў Віцебску і в обласці валанцёраў. Яны пройдуць навучанне, каб дапамагаць людзям, якія не бачаць, стаць іх вачыма. Юлія Локтева, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск.